Прывітанне, мои дорогие сябры! Сегодня с вами мы почитаем твор Сергея Тарасова «Ефросинья Полацкая». Вулицы старажытнага горада, высланыя бярвеннем, часам гнілыя і брудныя, нясуць яны нястрымны людскі поток да плошчы каля храма. Усіх склікае вечавы звон. Спяшаюцца кавалі, броннікі, гарбары. А ганчары ледзь не ўсёй слабадою ідуць, гатовыя стаць пад княжацкія харугвы і бараніць сваю зямлю ад чарговай варожай навалы. Князь Барыс на людскі натоўп пазірае, думу думае, час у паход выступаць. А па вузенькіх вулачках горада спяшаецца дзяўчынка гадоў 10. Гэта Працлава. Ідзе хутка і ўпэўнена, горад ёй добра знаёмы. Працлава паднялася на ўзвышша і апынулася каля вышняга замка. Тут, як і каля княжацкіх палат, стаіць надзейная варта. У кальчугах з даўжэзнымі коп'ямі вартавыя толькі ўсміхнуліся ў густыя бароды і прапусцілі Працлаву. Яе ўсе ведалі. Праз хвіліну дзяўчынка была ўжо каля самага вялікага і прыгожага збудавання ў горадзе – Сафійскага сабора. Каля яго, дзе па хатах, дзе пад часовым навесам, лечаць параненых ваяроў. З раніцы да вечара дапамагае Працлава сваёй цётцы Раманіі. Каму вады паднясе, каму слова ласкавае скажа. Мінулі гады. Падрасла Працлава, пасталела. Яе бацька Святаслаў, родны брат полацкага князя Барыса, надумаў аддаць дачку замуж. Але яна вырашыла інакш. Сышла да цёткі ў манастыр, каб прысвяціць сваё жыццё бедным і гаротным людзям. Маладой манашцы надалі новае імя – Ефрасінья. Спачатку Ефрасінья жыла ў Сафійскім саборы, чытала і перапісвала кніжкі, якія па яе просьбе прадавалі, а грошы раздавалі бедным. У тыя далёкія часы школ яшчэ не было, як не было і падручнікаў. Дзяцей вучылі або бацькі, або ў манастырах і цэрквах. І вось полацкі князь, баяры сабралі грошы, запрасілі лепшых муляроў і цесляроў, каб пабудаваць непадалёку ад горада новы манастыр. Назвалі яго Спасскі, а настаяцельніцай манастыра ігуменняй стала Ефрасінья. Завіравала будоўля пад Полацкам, высякалі лес пад рыштаванні будучага храма, замешвалі гліну для пляскатай цэглы, якую называлі плінфаю, а мастакі пісалі для храма абразы. Неўзабаве за манастырскай агароджаю узняўся цэлы гарадок з цэрквамі, хатамі, каплічкамі і студнямі. Пацягнуліся ў новы манастыр і людзі. Многія палачане імкнуліся аддаць сюды сваіх дачок, бо Ефрасінья вучыла дзяўчынак не толькі чытаць і пісаць, але і выконваць розную хатнюю работу – шыць, гатаваць ежу, вышываць і нават спяваць. Манашкі самі пасвілі статак, даглядалі свойскіх жывёл, хадзілі ў лес па грыбы і ягады. Сваім набыткам яны дзяліліся з беднымі людзьмі, давалі прытулак прыдарожным. Слава аб дабрадзейнасці Ефрасіні разышлася далёка за межы Полацка. Ведалі яе ў Кіеве і ў Новгарадзе, ведалі яе нават у далёкай Візантыі, на ўзбярэжжы Міжземнага мора. Візантыйскія імператары пасылалі Ефрасіні свае падарункі, а людзі дзякавалі за дабро, якое яна рабіла ім. Ефрасінья вучыла людзей паважаць адзін аднаго, заклікала спыніць братазабойчыя войны і княжацкія сваркі, бо зброя, казала яна, прыносіць у хату замест хлеба горыч ды слёзы. Нават вялікія князі прыслухоўваліся да голасу Ефрасіні. Колькі пражыла Ефрасінья, дакладна ніхто не ведае, але добрая памяць аб ёй засталася на зямлі.
У Полацку, непадалёку ад верлівай палаты, і дагэтуль стаіць прыгожая, нібыта лялечная царква, збудаваная князёўнай манашкай. Гэту царкву людзі завуць Спаса-Еўфрасініўская. Вось такі цудоўны твор. Да пабачэння, да сустрэчы!